Ад першай сцяжынкі Францыска Скарыны. Горад над Днёманам прымае 12-е гродзенскія навуковыя чытанні. Сёлета міжнародная канферэнцыя прысвечана 500-годдзю беларускага кнігадрукавання. У абмеркаванні актуальных тэм і дыскусіях прымаюць удзел прадстаўнікі Міністэрства культуры Беларусі, спецыялісты нацыянальнай бібліятэкі, навукоўцы, краязнаўцы, супрацоўнікі публічных бібліятэк Беларусі і Літвы. 12-е гродзенскія навуковыя чытанні праводзяць у пашыраным фармаце. Адсюль некалькі галоўных тэм, вылучаных для абмеркавання. Францыск Скарына сусветна вядомы беларускі кнігадрукар, 500-годдзе кнігадрукавання і больш практычны накірунак – сучасная бібліятычная справа. Прычым апошні пункт праграмы прадстаўлены не толькі ў секцыях на прыкладзе Гродзенскай вобласці, але і на выездзе. Мы проедем по библиотечным учреждениям нашей области, в первую очередь по Гродненскому району. Делегация поедет и познакомиться с библиотечным обслуживанием Щучинского района. Завершится поездка в Лидском районе. Да слова, у рэгіёне больш за 300 бібліятэк. Галоўным кнігасховішчам па праву лічыцца абласная навуковая бібліятэка імя Яўхіма Карскага. Адсюль маштаб мерапрыемстваў. З тых, што прыцягваюць асаблівую увагу, акцыя «Чытаем разам», дабрачынныя балі ў Элізы Ажэшкі, выстава «Самаробная кніга». Раённым бібліятэкам таксама ёсць пра што расказаць гасцям канферэнцыі. Можна прывесці прыклад Навагродскай бібліятэкі, якая цэлы цёплы перыяд года чытае разам з жыхарамі Навагродка на вуліцы. То есть, калі на замкавай гары, на плошчы арганізоўваюцца кніжныя выставы, можна падысці, можна запісацца ў бібліятэку прямо тут на вуліцы, можна ўзяць кнігу на выставе, ўзяць журнал, атрымаць нейкую кансультацыю. Госці і ўдзельнікі гродзенскіх навуковых чытанняў сёлета літоўцы. Гэта візіт у адказ. Супрацоўнічаць Гродзенская абласная і Вільнюская бібліятэкі пачалі толькі год таму, але прафесійныя амбіцыі і планы на будучыню вялікія. Мы написали общий проект, чтобы как и в Литве, так и у вас сделать интересные интерактивные классы для людей, которые могли бы обучаться самых новейших технологий. Потом они после этих обучений они могут уже начать свою частную деятельность. У сваю чаргу калегі з беларускай сталіцы, прадстаўнікі Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі ў рамках мерапрыемства таксама нагадалі аб акцыях, якія прыцягваюць увагу. Апошнім часам мы ладзім цэлы шэраг выставачных мерапрыемстваў, выдавецкіх, прэзентацыйных, але што вельмі важна, мы ладзім і сацыяльныя акцыі. Таму сёлета і якраз сёння ў межах гарадзенскіх чытанняў мы прывезлі з Мінска кнігі ад шматлікіх беларускіх і некаторых замежных выдавецтваў, которые будуць перададзены сацыяльным установам гарадзенскай вобласці. Больш за 100 розных кніг былі падораны па Нямунскаму дзіцячаму дому і столькі ж Гродзенскаму дому-інтэрнату для састарэлых і інвалідаў. Такім чынам, застаючыся вернымі скарынаўскаму запавету служыць люду паспалітаму, бібліятэкары і навукоўцы дапамаглі зрабіць кнігу даступнай для кожнага.